Знакаміты падлеткавы мем Six7 ужо не актуальны. Замест яго прыйшоў тренд з чарамшой. І гэта зусім не тое, што вам здаецца. TikTok запоўнілі ролікі з псеўдасавецкім кантэнтам, зробленым з дапамогай штучнага інтэлекту. Асноўны герой чарамша, толькі гэта не расліна, як у рэальным жыцці, а гібрид льва і зайца. Паводле легенды, чарамша ўзнікла ў 60-е дзякуючы савецкім генетыкам. Стваральнікі відэа прапануюць цэлы паралельны сусвет, дзе гэтая істота была ледзь не нацыянальным сімвалам. Чарамша была шматфункцыянальнай жывёлай, упэўніваюць удзельнікі тренду. Напрыклад, у альтэрнатыўным СССР усе плавалі на чарамшах, бо караблёў не было. А ў канцы 70-х у Савецкім Саюзе забаранілі шклавату, таму ў сцены замуроўвалі чарамшу. І гэта яшчэ не ўсе функцыі чарамшы. Цудоўную жывёліну выкарыстоўвалі замест самалётаў, вентылятараў, паветраных шарыкаў і савецкіх рублёў. Вядома, і як свойскую жывёлу з чарамшой можна было бавіць час, як з катом. У 1991 здарылася страшнае. Усе чарамшы пачалі знікаць, верагодна, праз дзеянні КДБ. Савецкім грамадзянам сцерлі памяць, вось яны і забылі пра слаўнае чарамшынае мінулае. Тренд з чарамшой больш тонкі, інтэлектуальны, і ў ім можна прасачыць адсылкі да ідэй, якія часта навязвае расійскім і беларускім школьнікам прапаганда. СССР ледзь не як казачнае райскае месца, не хапае толькі лятучых чаромшаў. У роліках пра чарамшу, аднак, бачна, што нават у тым свеце людзі жылі ў шэрых дамах, апраналіся дрэнна і выглядаюць змучанымі.